Чарговы гульнявы тыдзень у Беларусьбанк вышэйшай лізе абяцае спёку ледзь не на кожным стадыёне, дзе запланаваныя двубоі. АБФ ФТБ папярэджвае пра павышаны ўзровень эмацыйнасці, што чакае заўзятараў на трыбунах, і актыўна заклікае на ўласныя вочы паназіраць за матчамі. А каб абраць найбольш сакавітыя з іх было прасцей, прапануе анонс самых непрадказальных спаборніцтваў. У мінулым туры каманда Віталя Жукоўскага сенсацыйна саступіла Дняпру і за вечар прапусціла ажно траціну ўсіх мячоў у бягучым чэмпіянаце. Пагадзіцеся, благі знак для калектыва, які рыхтуецца кінуць выклік чэмпіёну, нават з улікам вяртання галоўнага трэнера на пасаду пасля дыскваліфікацыі. Тым не менш, ваўкі, якія заўсёды па-асабліваму настрайваюцца на батэ, мараць паўтарыць свой кубкавы подзвіг. Нагадаем, што менавіта шэрыя засмуцілі каманду Аляксея Багі ў чвэрцьфінале і прадэманстравалі, наколькі абыякава яны ставяцца да аўтарытэтаў візаві. Яшчэ адзін аргумент за Іслач – штучнае поле футбольнага клуба Мінск, дзе чэмпіёны заўсёды пачуваюцца няўтульна. З іншага боку, Барысаў едзе ў сталіцу на ўздыме. У мінулым туры дубль драгуна дапамог батэ скарыць Шахцёр і стаць у шчыльную да берасцейскага Дынама. Пераможная серыя жоўта-блакітных дасягнула 5 матчаў запар, і ў іх прапусцілі чэмпіёны толькі раз. Зараз лепей, чым у батэ, абароны няма па ўсёй Беларусі, а таму відавочна, хто будзе саліраваць у пары. Выйшаў чэмпіёны на другі радок па выніковасці, што бянтэжыць Іслач. Толькі ў адным матчы з 11 Барысаў сёлета не адзначыўся трапным стрэлам. Ваўкі ж толькі раз за першынства, калі прапускалі першымі, здолелі перакульнуць матч сабе на карысць. Жодзіна працягвае тур па суперніках прадстаўніках Еўракубкаў. Тыдзень таму падначаленыя Вадзіма Скрыпчанкі скарылі фіналіста Кубка з Віцебска. Зараз жа ў сталіцы іх чакае удзельнік Лігі Еўропы, мінскае Дынама, бадай што самы небяспечны клуб апошніх тыдняў. За час, які Сергей Гуренко правіў Дынама пасля чарговага вяртання, Мінск 6 галамі зруйнаваў Цар, дэкласіраваў Віцебск і апынуўся ўсяго 2 ачках ад прызавой тройкі. Нават расстанні з расійскімі легіянерамі не засмуцілі бела-блакітных. Без дзякавых ды чачыевых Мінск стаў глядзецца куды больш мабільна і прывабна. У адрозненне ад суседзяў, Жодзіна пакуль толькі фармуе знешні выгляд і пошук. Аднак час ад часу нават гэтага хапае, каб здзівіць візаві. Скажам, за стыль у камандзе адказвае Богдан Мышэнка, які ўжо 4 разы адзначаўся эфектнымі стрэламі. За стройны шыхтоў вопытныя разбуральнікі, якія трымаюць тарпеды на 3-м радку абарончай надзейнасці. За тактыку коуч, які перамагаў Кубку краіны, а зараз пакрысе выводзіць цікавую фармацыю гульцоў з піке. Мінчукам такога апанента адным куражом, зразумела, не скарыць. Таму трэба будзе і дапамога Зубовіча, які наконат дні размяняў 100 галоў на беларускіх элітных палях, і інстынкты забойцы беланога з Трыботцішам, што тыдзень таму зрабілі па дублю пасля выхаду на замену. Ды ўвогуле гуляць супраць тарпеды ў павольны ды меланхалічны футбол не рэкамендуецца. Толькі ў 3 матчах з 11 тарпеда не здолела адзначыцца, прычым пры гэтым саступіла толькі двойчы. Валадар Кубка Беларусі ў Салігорску выпрабуе на цвёрдасць гаспадара суперкубка краіны. Пры гэтым спрэчка пойдзе не толькі ў іміджавым, але і ў турнірным рэчышчы. Між Дынама, што ўзначальвае табліцу, ды Шахцёрам з 3-го радка 5 балаў. Саступі гарнякі другі раз за сезон на родным полі, і залатыя амбіцыі трэба будзе ўсур'ёз пераглядаць. Калі ж перамога застанецца за Шахцёрам, то і маральная перавага канчаткова скіруецца на яго бок, бо сёлета Берасці яшчэ ні разу не пакідала поле бітвы. Госці перамагаюць 6 тураў запар, маюць лепшую колькасць забітых у чэмпіянаце і ўжо больш за месяц не могуць нарадавацца на Лапцева. Дзяніс не зыходзіць з газона без гола. Адзінае, што змрочыць іх бытнасць – пашкоджанне Фамяе, атрыманае ганцам у змаганні з Гомелем. Тым не менш, фантастычная форма лідара Няхайчыка кампенсуе адсутнасць афрыканца. Да таго ж Шахцёру таксама бракуе вядучых выканаўцаў. Рыбак прапусціць гульню з-за выдалення ў мінулым туры, а Валановіч яшчэ не аднавіўся, як мае быць пасля траўмы. У сваю чаргу, жоўта-чорныя разлічваюць на ўласны прагматызм. З 9 прапушчаных мячоў 7 яны падаравалі батэ Дырцору. Усе астатнія капіліся цягам 9 тураў і дэманстравалі, як надзейна можа дзейнічаць Шахцёр другім нумарам. Падаецца, у двубой з Берасцем гарнякі выкарыстаюць стратэгію контрнаступа, каб за кожную авантуру караць візаві балючым атакуючым выпадам.